Вітаначки, мінський монтажний хаса на сувязі. Знову ваша любимая рубрика «Агляд усілякої фігні, яку я набив». Сьогодні я вам покажу таку реч, яку я нарешті собі набив, каб облегчить свою працу, а менавіта по мацаванню драбінаў на дах аўтамабілю. Гэта такія спецыяльныя мацавальнікі дзеля лесвіцы. Выглядаюць яны вось так. Звычайны кручочачак, папярэчына, чык-чырык і вінцік, які заціскае вось гэты вось круг, зроблены праз шпільку. Як показала практыка, даўжыня вось гэтай вось шпількі якраз дазваляе заціснуць двое драбінаў, якія па 3 секцыі. У нас ёсць две, адна на 10 прыступак і другая на 7. Ну, карацей кажучы, на іх две заціскае. Што з сябе уяўляе канструкцыя? Ну, як вы зразумелі, шпілька дае прыварен круг, а можа проста этот самый сагнутая шпілька, але мне здаецца, тут нешта нават прыварвалі. А можа і не, чорт яго ведае. Зверху заглушачка на шпілечку, труба, колькі она тут, 25-ка, здаецца, 25 на 25. Ну і некія абмежавальнікі, каб лесвіца туды-сюды не каўталася. Працуецца вельмі проста. Заводзіцца круг пад рэйлінг на аўтамабілі, паміж прыступак лесвіцы заціскаецца вось гэтай вось шайбай. Дарэчы, я браў такое, у якой ёсць замочак, каб выключыць выпадковае несанкцыйнае зняццё драбінаў з даха. Гэта значыцца, што калі я заціскаю, па-першае, тут ёсць вось такая адтуліна, куды заходзіць вось такі вось штыр, дзякуючы якому у момант, калі лесвіца будзе на даху, яна не раскруціцца. А каб дастаць, мы карыстаемся вось таким вось ключиком. Чик-чирик. Адчыняем, дастаем і ўсё, спакойна здымаем. Як вы разумееце, іх две ў камплекце, бо рэйлінгаў звычайна на машыне 2 штукі. Это для тых, хто не ведае, што это такое. Ось. І заціскаюцца, можна нават на ноч пакідаць лесвіцу на даху, таму што яе ніхто не скрадзе за таго, што, ну як умоўна не скрадзе, канешне. Усё ж можна зрабіць, калі вельмі будзе вялікае жаданне. Але самае цікавае, што ты заціскаеш і пакінуў. Каб сюды не набівалася вада, там снег і ўсё астатняе зімою і у паміж сезоння вытворца палажыў вось такія вось пластикавыя заглушачкі. Все, яна не вылетае і вельмі добра трымаецца, едзеш і кайфуеш ад таго, што табе не трэба, каб замацаваць драбіну на даху, выкарыстоўваць не некія рымяні, не некія, як мы раней, сцяжкі, паўпачкі. Дастаткова проста засунуць гэты вось агрэгат пад лесвіцу, зацягнуць і таксама, калі прыехаў, проста аслабіць гэты болт і выцягнуць лесніцу. І самае галоўнае, што займае гэта 10, ну, напэўна, ну, хвіліны 2. Это калі машына высокая, калі машына ніжэйшая, то, напэўна, і хвіліну зойме. Просто пакуль я далезу даверху, стану туды-сюды, канешне, час страчваецца. Пратэсцілі ўжо не раз, езджалі з Мінску у Гомель восьня, як это, напэўна, на мінулым тыдні. Лесвіца не адарвалася. Мы, канешне, заціскаем яе, ну, так, даволі моцна. Не сказаць, што там максімальна, што аж выгібаецца вось гэтая вось шпілька ці гэты вось этот трымальнік, але умеранна. І лесвіца трымалася як укопаная. Мне здаецца, нават за гэту вось драбіну можна было машыну падняць. Таму, гэта не рэклама, канешне, бо зараз начнеце пытаць, дзе я набыў, за колькі. Скажу так, на фіолетавым сайце забіваеце трымальнік для лесвіцы, і там розныя ёсць мадыфікацыі. Ёсць без замкоў, просто вось такім вінцікам, ёсць з рознымі замкамі. Я браў такую мадэль, каб былі аднолькавыя замкі, каб не мучацца з пераключэннем, ну, выбіраннем, дзе які ключ. Тут аднолькавыя замкі і адзін той самы ключ, які падыходзіць да ўсіх іх. І, карацей кажучы, там замаўляеце і кайфуеце, калі патрэбна. Калі не патрэбна, што я магу зрабіць? Значыць, вам яно не патрэбна. Усё, хлопцы, дзеўкі, ад'ё. Ну і, конечно ж, некаторыя з вас запытаюцца, а ці гудуць яны так моцна, калі едзеш там на хуткасці 120 км в гадзіну? Я скажу так, потому что, калі вы хоть раз штосьці возили на даху машины, вы ведаете, что
што ты туды не пакладзеш, і яно на хуткасці гудзе, быццам бы ляціць лось. Таму, конечно, яны гудуць. Я б нават сказаў, што больш так свісцяць з-за таго, што стачаць гэтыя вось высокія шпілечкі, яны паветра разразаюць, і ідзе такі невялічкі свіст. Але так ці інакш, яна гудзець будзе, нічога тут не зробіш. Шумна? Ну, я б не сказаў бы. У салоне было больш-менш. Зараз там устаўлю відос, як мы ехалі. Ці пачуеце, ці не пачуеце. Ну, канешне, гэта ўжо вам вырашаць. Таму, што магу сказаць? Трымаюць, гудуць, як ёсць. Ну, а трэба яны вам ці не трэба, вырашайце самі. І гэта ж не рэклама, а гэта ж проста парада, ё-маё. Ад'ё. Можна, да?